Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады снова встретиться с вами у телекавярни «Вечерний Витебск». Всем тоже говорю добрый вечер, приветствую тебя. Витаю. И уже нашим телезрителям становится понятно, что сегодня мы будем говорить об истории Витебска. И вообще в этой студии мы какие только вопросы не поднимали. Ну, разве что не рассуждали о сотворении мира, как он появился. Хотя сегодняшний, наверное, вопрос... Не, может, и такое было. А может, и такое было. Хотя сегодняшний наш вопрос на самом деле из разряда таких же. Потому что, конечно, мы все ищем ответы на то, когда мы появились, кто мы. Ну, вот историки ответы нам предлагают, но уже наше право соглашаться или нет, но в какой-то момент ведь надо поставить финальную точку этих вопросов. Ну, сапраўды, сегодня мы будем снова разбираться с датой заснавання Витебска. Як бы не было гэта дзіўна, сапраўды, потому что вот гэтая дата заснавання, ну, яна дагэтуль выклікае шмат спрэчак, шмат гіпотэз. Можа, сёння адбудзецца чарговая сенсацыя, нейкі гістарычны момант. Ну, зноў-такі постараемся разобраться, у гэтым нам дапамогуць вядомыя люди нашего города. Это кандидаты гістарычных навук, доценты Анатолий Дулаў, Денис Юрчак и вучоны сакратар Витебского областного краязнаўчага музея Валерий Шишанов. Усім добрый вечер. Я так разумею, зноў у нас будзе пачынаць Денис Валерьевич. Так, с даты, потому что, ну, уже все больше и больше, скажем так, и у информацыйнай прасторы, и сярод людей уже у нас, як заўжды, чуткі проникают вельмі хутка. А мы же первые их собиратели. Ну так. Чтобы потом проверять. Так, ну, да. Потому что я так разумею, что, ну, магчыма адбудзецца тое, что зараз лічбы заснавання города, дата, яна изменится. То есть на доме, на вот этом, где цифры, может быть, просто поменяют места. Это будет не ошибка. Наконт заснавання, ну давайте сапраўды паговорам пра даволі актуальную тэму. Тэму актуальную хаця па той простай прычыне, што рэгулярна, калі праходзіць экскурсію ў горадзе Віцебска, узнікаюць пытанні. Мы заўсёды кажам, што горад заснаваны княгіняй Вольгай ў 974 годзе, а потым звычайна экскурсаводы любяць дадаць, але памерла княгіня Вольга ў 969 годзе. І тут адразу пачынаецца пытанне як? У многіх. Ну, не ў сэнсе, як памерла, а як так сталася, што яна ўжо, а горад праз 5 год заснаваны. І адразу хочацца звярнуцца крыху да іншай тэмы, увогуле, што мы лічым заснаваннем горада. Таму што, ну, калі зараз у нас ствараюцца аграгарадкі, умоўна, у нас ёсць дакладная дата, ёсць рашэнне райвыканкама пра пераўтварэнне найбольш такой перспектыўнай значнай вёскі. Ну, вось ёсць дакумент, ёсць канкрэтная дата, і фактычна можна казаць, калі той ці іншы населены пункт юрыдычна атрымоўвае адпаведны статус. Тое ж самае можна сказаць і пра стварэнне больш-менш сучасных гарадоў. Напрыклад, мы дакладна ведаем, што Санкт-Петербург заснаваны Пятром I, ну, вось ёсць канкрэтная асоба. Ну, у нас і свае лакальныя прыклады, мы можам прыгадаць і Новополацк, мы можам прыгадаць Наволкомель, многія іншыя гарады, якія фарміраваліся ў 20 стагоддзі, і там дакладная ёсць, ну, зразумела, што гэта таксама не такі просты працэс. Ёсць канкрэтнае рашэнне, потым было будаўніцтва. Ну, тое ж самае і тут, дарэчы, мы будзем. Горад на месцы проста так не ўзнікаў. Гэта працэс, які расцягнуты на гады, а часам расцягнуты на дзесяцігоддзі, нават стагоддзі. Таму што калі ён набывае тую ці іншую, калі ператвараецца і поўнасцю адпавядае гэтаму статусу, сказаць вельмі цяжка нават спецыялістам, нават на працягу доўгага перыяду. Але калі мы ўсё ж такі ад чаго адштархоўваемся, класічна мы за аснову бярэм першую прыгадку ў летапісах. Ну, таму Полацк упершыню прыгадваецца ў сувязі з запрашэннем Рорыка, а потым, калі Рорык раздае сваім мужам, так званым дружыннікам гарады, там якраз прыгадваецца наш старажытны горад, які, зразумела, што калі ён перадаецца, ён на гэты момант ужо існаваў. Ён ужо фактычна меў статус горада. Гэта самы старажытны горад Беларусі, гэта бясспрэчна. Тое ж самае, калі горад упершыню прыгадваецца Мінск. Вось Мінск, тут у нас якраз можна прывесці іншыя паралелі, таму што зараз паўстае пытанне, што Мінск мы можам істотна састарыць. Па адной простай прычыне. Афіцыйна Мінск упершыню прыгадваецца ў 1067 годзе ў сувязі з бітвай на рацэ Няміга і ў сувязі з тым, што, ну, па сутнасці, Мінск прыйшлося перабудоўваць, таму што ён быў знішчаны ў выніку супрацьстаяння полацкага
князя з паўднёва-рускай кааліцыі так званай. І ну, і з Мінскам чаму мы можам даць іншую дасіроўку? Таму што зараз умешваюцца археолагі. У нас ёсць фактычна магчымасць дакладна вызначыць, калі Мінск будаваўся. На рацэ Менка, вось той самы гістарычны Мінск. Там знайшлі першыя ўмацаванні, і зараз датаванне іх 997-998 год. Вось калі горад пачалі будаваць, таму, ў прынцыпе, мы можам адразу Мінск састарыць і адразу так на 70 год. Плюс 70, вось, дзякуючы археалагічным дадзеным. А мы... Не ўсім так шанцуе. Мы так не можам зрабіць. Мы ўжо ўздумалі гэтае пытанне. Замкавая гара, гістарычны цэнтр. Па сутнасці, гара Ламіха, дзе фарміраваўся горад. Яна знішчана ў выніку маштабных работ па перабудове горада. І археалогія там праводзілася, але тыя метады, якія былі даступны на той момант, і методыка раскопак у тым ліку, яна не адпавядае сучасным магчымасцям гістарычным і археалагічнай, першую чаргу, навукі. Таму, калі б хаця б якія-небудзь дрэвы адтуль, якія былі, якія, хутчэй за ўсё, проста выкідываліся, былі ў нашы, і ў нас была магчымасць іх даследаваць, магчыма, мы атрымалі якія-б-небудзь лічбы. На вялікі жаль, вось гэтага сэрца гістарычнага Віцебска ў нас няма. Яно згублена. У адрозненне ад іншых беларускіх гарадоў, таму што Полацк, у прынцыпе, я думаю, там шансы што-небудзь знайсці ёсць. Гарадзішча ўсё ж такі, яно хоць і заселена, але ёсць. Друцк у нас увогуле фактычна, як і Лукомль, ён стаіць у першасным выглядзе, як і гістарычны Мінск. А вось Віцебску тут так не пашанцавала. Ну, так сталася, таму што горад фарміраваўся ў тым самым месцы, ён развіваўся, цэнтр не сыходзіў нікуды. Таму першай прыгадкай па сутнасці, калі адштурхоўвацца ад старажытных летапісаў, у нас павінен быць 1021 год. 1021 год, калі адбываецца бітва на раке Судамір, ці на раке Судама, як яна зараз называецца, і калі Брачыслаў атрымоўвае віцебскае ўсвят ад свайго дзядзькі Яраслава Мудрага. Вось яна быццам бы дата ёсць. Але, ізноў ж такі, ён атрымоўвае горад, які існуе. Таму ёсць другі варыянт. Таксама варыянт, які прыняты ва ўсім свеце. Што браць за аснову, мы можам прыгадаць не проста першую прыгадку, мы можам взяць за аснову якую-небудзь гістарычную падзею, мясцовую легенду. Мясцовая легенда – гэта легенда пра заснаванне Вільнюса, ну там яна прыгадваецца у гістарычных крыніцах і мае дату. Тое ж самая легенда пра заснаванне Рыма. Мы можам спрачацца з гэтай легенды, супярэчыць ёй, казаць, што гэта ўсяго толькі выдумка. Но ведаеце, у княгіню Вольгу неяк верыцца больш, чым у тое, што было з Ромулам і Рэмам. Таму што, па сутнасці, сюжэт Маўглі, але вось на такі старажытна-рымскі лад на тэрыторыі сучаснай Італіі зноў ж такі ваўкі... Ну, а чаму не? Ну, у прынцыпе, гэта вельмі прыгожая легенда, але ўсё ж такі, хутчэй за ўсё, гэта добрая легенда. Пры гэтым гэта легенда, якая актыўна тыражыруецца, якая распіарана і якая ўзята за аснову. Таму што у іх таксама ёсць канкрэтная дата, ёсць вось надзвычай прыгожая легенда, яшчэ і жывёлы, там не толькі гістарычныя асобы, ну, плюс яшчэ жывёльны свет на Да я вам больше скажу, в Риме есть холм, на который все поднимаются и показывают, вот именно здесь вскормило, вот это место. Там есть камень такой небольшой. Шестады ад малака. Капіталійская ваўчыца, ўсё якраз і той самы холм, які рымскі, на якім усё гэта, Капітолій, на якім усё гэта пачынаецца, таму ёсць пра што казаць і ёсць на што рабіць акцэнт. Чаму нам так не рабіць, калі ў нас ёсць легенда пра княгіню Вольгу? У адрозненні ад многіх гарадоў Беларусі яна ёсць, яна... І не толькі Беларусі. І не толькі Беларусі, яна ёсць, яна замацавана, хоць і ў пазнейшым летапісе, але замацавана. І часам даводзіцца чуць, што гэта прыдумалі летапісцы ў 18 стагоддзі, але многія дадзеныя адназначна адмаўляюць гэта. Ну, як адмаўляюць? Яны проста запазычылі тую легенду, якая бытавала ў горадзе, таму што факт існавання легенды раней пацвярджаецца іншымі, як пісьмовымі, так і ускоснымі сведчаннямі. Таму княгіня Вольга была ці не была, хутчэй за ўсё была, на што звяртаюць увагу фактычна ўсе даследчыкі, якія займаліся вывучэннем горада Віцебска, археолагі, гісторыкі, але пры гэтым усім вельмі добра зразумела, што тая легенда, якая замацавана ў повесць у віцебскім летапісу, яна, ну як, гэта мешаніна і напластаванне розных эпох, розных часоў. Таму што сама, ну, разбіцце цвягаў і печанегаў, якіх падзяляюць тысячы кіламетраў, які шлях праз Віцебск на Кіев дакладна не павінен быў прыходзіць, ну, як я люблю казаць, нават
скажем так, хітрасцю, тут не хітрасцю, а норовам жанчыны гэта не растлумачаць. Усё роўна нелагічна так было у любым выпадку, нават калі б захацела, што я хочу вось так пайсці, але, ну, прабачце, 1000 кіламетраў, навошта гэта? Чаму не? Зноў а чаму не? З жанчынамі, ну, спрацоўвае заўжды. Калі з яцвягамі і печанегамі Бог з імі, тут можна яшчэ чаму не сказаць, дык з верхнім ніжнім замкам і з двума церквамі, якія на той момант не існавалі, гэта адназначна даказана археолагамі, таму, ну, не магла Дабравечанская царква ў Віцебску з'явіцца раней дзесяціннай царквы ў Кіеве, як першая хрысціянская храма. Пасля прыняцця хрысціянства, дакладней, мураванага храма, калі сюды пачало прыходзіць хрысціянства, і зноў ж такі мы не маглі быць першым. І археолагі адназначна гэта пацвярджаюць. Таму там напластаванне розных часоў, калі што, там можна было б і славянскі базар прыпісаць, усё астатняе княгіні Вольхі. Але тут ужо, на шчасце, у нас ёсць пісьмовыя крыніцы і дакладныя крыніцы, якія пацвярджаюць, калі гэта было. А там напластаванне розных часоў, і яшчэ Сапунов звяртаў увагу на тое, што Вольгі прыпісвалі шмат таго, чаго прыпісвалі Альгерду. Не прыпісвалі, а што Альгердам было зроблена. Верхні і ніжні замак, а тут, дарэчы, яшчэ сугучнасць імён, Вольга і Альгерд. Верхні і ніжні замак каменны пабудаваны, два храмы каменныя, яны перабудоўваліся ў час Альгерда, Дабравечанская, дакладная, хутчэй за ўсё, царква святога Міхаіла. Таму, ну, там толькі яцвягаў печанегаў не было, там іншых было, прычым паўсюдна, дзе толькі не хадзіў, але нейкія паралелі маглі быць. Тут магла быць пэўная блытаніна, ну, дарэчы, легенда яшчэ часткова магла быць. Ну, не тое, што легенда была, але яна дапоўнілася іншым сюжэтам пра тое, як княгіня падарожнічала падчас ваеннага паходу, убачыла гару вялікую, аблюбавала яе. Прыгадваецца, але навошта 2 гады тут была? Ну, 2 гады. Яшчэ вось проста паралель, на гэта звяртае ўвагу Лявон Уладзімірович Калядзінскі, на гэта звяртае ўвагу Загарульскі яшчэ ў свой час, што паралель з легендай пра заснаванне Вільні. Гедымін таксама ўбачыў прыгожую гару, заначаваў там, ну, і загадаў пабудаваць горад. Вельмі часта ў сярэднявеччы, ну, не замарочваліся сюжэтнымі лініямі, калі можна было проста адкуль-небудзь узяць. У летапісу часта бралі з Бібліі. А чому 2 гады? Ну, 2 гады тут... Понравилось? Очень понравилось. Так гаразд падабалася, што трэба ж было час на тое, каб пабудаваць. Таму тут адназначна легенда вельмі складана, але тым не менш мой падыход адназначны. Легенда пра княгіню Вольгу заслугоўвае увагі, таму што яна бытавала на тэрыторыі Віцебска. Дакладна, гэта тая гістарычная асоба, якая нейкі след тут пакінула. А калі яна бытавала, хутчэй за ўсё, дзеля гэтага ёсць прамыя падставы. Хаця наўрад ці мы калі-небудзь адназначна зможам даказаць, што яна тут была. Ну, я не выключаю, тут сенсацыі часам гістарычныя адбываюцца, можа што-небудзь і з'явіцца. Але вось тыя аргументы, якія ёсць, яны кажуць на карысць таго, ўсё ж такі, што княгіня Вольга павінна была мець прамое дачыненне да не заснавання горада толькі. Пасяленне на гэтых месцах існавала задоўга і дагэтуль. Але яна стала такім штуршком, добрым штуршком, які ператварыў мясцовае пасяленне. Такіх пасяленняў было шмат па звіне, але калі яна тут пакідае дружыннікаў, якія выконваюць адначасова адміністрацыйную функцыю, як па сутнасці дзяржаўны апарат, так і ваенную функцыю. Яны бяруць пад кантроль гэтую тэрыторыю, а мясцовыя проста не супраціўляюцца. Ну, у выніку вось ён штуршок дзеля таго, каб Віцебск, мясцовае пасяленне кравічоў на той момант. Ну, пад кантроль браць дзеля якой мэты? Ну, гэта магло быць, ну, такой своеасаблівай мытняй, напрыклад, ну, улічваючы, што гэта ўсё ж такі зварах у грэкі, гандлёвы шлях, і, ну, тут можна даніну збіраць добра, чаму не? Тут даніну можна збіраць, прычым 2 даніны з мясцовых жыхароў, калі яны ўключаюцца. Не, ну гэта няправільна. Пытанне ў тым, што 947 год, які часцей за ўсё фігурыруе ў апошні час, ён ўсё ж такі абапіраецца якраз на аповесць мінулых часоў, калі яна ажыццяўляла паход на поўнач сваіх уладанняў і па сутнасці праводзіла падатковую рэформу, усталёўвала
Ну, падаткі ўвогуле з'яўляліся у Яна населеных фарміравала новую сістэму падаткаў дзеля таго, каб забяспечыць стабільнае эканамічнае развіццё сваёй дзяржавы. Усталёўвала ўрокі і дані так званыя. Нам сце і лугі там толькі прыгадваюцца, але Віцебск якраз па шляху мог і павінен быць апынуцца па гэтым шляху, таму што можна было прайсці праз Смаленск, праз Касплю, там і гэтак далей. А можна было крыху ўзяць на захад і прайсці праз Лучос. І тут якраз вось чаму і тут не паставіць пункт. Адзінае, што ён не патрапіў на старонкі старажытных летапісаў, якія дайшлі да нашага часу. Але пры гэтым заўсёды варта звярнуць увагу на тое, што да 1021 года Віцебск быў пад улады кіеўскіх князёў. Пытанне, калі і як, у нас ніякага адказу няма, акрамя легенды пра княгіню Вольгі. Вось якраз гэта ўсё адразу ўпісваецца і такая цэласная схема вымалёўваецца. Яна ўключыла ў склад сваёй дзяржавы, хаця да Полацка 100 кіламетраў. Але полацкім Віцебск стаў толькі пасля 1021 года і апынуўся ў сферы дзеяння полацкіх князёў. Можа, раней і быў. Але гэта не зафіксавана. За тое, што Ярослав Мудры яго вымушаны быў. Не вымушаны, ну там і вымушаны, можна сказаць так, перадаць полацкаму князю, па меншай меры зацікаўлены быў тым, каб усталяваць з ім нармальныя адносіны ўрэшце. Ну вось, усё вымалёўваецца, ўсё выстрайваецца. Таму я скільны да таго, што легенда пра княгіню Вольгу узнікла не на роўным месцы і не з'яўляецца выдумкай летапісца. Не на ровном месте, мы же говорили про Замковую гору, конечно, не на ровном. Вообще, вот мы сейчас рассуждаем о том, что было там 1000 лет назад, имея спутники, имея точные карты, имея какое-то представление о том, как логично и как надо, хотя на самом деле вообще, что двигало людьми 1000 лет назад, ну, мне кажется, сложно предположить. Сейчас вот там вот мост перекрыли, и мы объезжаем Витебск вообще вот по-другому совершенно. Мало ли какие обстоятельства были тогда. Но вот мы, я так понимаю, приходим к тому, что дата 947 год, она самая... Ну, мы можем розныя даты называть. Але... Нет, давайте больше, наверное, к той. Не, мы сегодня давайте назовем усе даты, якія звязаны з княгіняй Вольгай. Адзінае, на што яшчэ хацелася просто каб акцэнтаваць, што яна тут была. Мы прыгадваем віцебскі летапіс, але мы прыгадваем і іншыя крыніцы, якія не ведалі пра існаванне віцебскага летапісу да яго афіцыйнага публікавання Сапуновым. І, адпаведна, у 19 стагоддзі яны таксама называюць Вольгу як заснавальніцу горада Віцебска. Правда, называюць розныя даты. Плюс мы маем універсал 1714 года Казіміра Александра Пацея, віцебскага ваяводы, які да напісання віцебскага летапісу ізноў прыгадвае княгіню Вольгу, правда, прыгадвае княгіню Вольгу ў сувязі з Дабравечанскай царквою як заснавальніцу Дабравечанскай царквы. Гэта таксама мясцовая легенда, не засноўвала яна яе, але тое, што ў народным уяўленні жыхароў Віцебска гэты міф існаваў, сведчыць пра тое, што княгіня Вольга была звязана з Віцебскам якраз, ну, яны ведалі, што яна павінна была тут быць, а калі яна тут была, яна зрабіла ўсё, што дайшло да нас, як кажуць. Прычым там была яшчэ такая фраза, што царква існавала ад пачатку горада. Да? А тут ужо можна лагічны мосцік перакінуць, што калі яна заснавала царкву, што існавала ад пачатку горада, значит, яна і горад заснавала. Тут і яшчэ такі лагічны мосцік цікавы вымалёўваецца. І віцебскі летапіс, і зноў ж такі ваявода віцебскі Пацей, аўтары летапісу, яны летапіс пісалі на польскай мове. Як і гэтая крыніца, яна арыгінальная на польскай мове. І больш таго, сам ваявода быў каталіком, ён не быў зацікаўлены у тым, каб піярыць праваслаўную, святую праваслаўную княжну. Ён проста канстатаваў факт. Тое ж самае і з аўтарам віцебскага летапісу, з аўтарамі. Мясцовыя мяшчане, уніяцкае веравызнання на польскай мове актыўна праводзілі наратыў і звярталі ўвагу на тое, што княгіня Вольга была ў Віцебску і заснавала гэты горад. Ідэалагічна яны быццам бы не павінны гэтага былі рабіць, але яны гэта рабілі. Так, калі сучаснага пункту погляду і калі мыслі штампамі, але мы сапраўды можам вывучаць якраз свядомасць мясцовага мяшчанства 18 стагоддзя, у тым ліку на падставе гэтай легенды. Адкуль яны выводзілі карані жыхароў Віцебска, ну, значит, па сутнасці, карані свайго народа. Традыцыі Русі. Опирались на какие-то...
Але яшчэ ёсць дата. Ось, Валерий Алексеевич, что вы можете сказать наконт даты 914 год, які таксама фігуруе? И, кстати, если вот представить цифры 9, 7, 4, как сейчас у нас, да, вот, считается, то семерка-то очень похожа на единицу. Вот, может, 914 выглядит более реалистично? Дело в том, что я, собственно, вот Витебскую летопись я имел такую возможность, счастье ее видеть живьем, так скажем. И у меня была сразу такая идея, что, ну, может быть, там какая-то просто ошибка, что неправильно эту цифру распознали, что это не семерка, а что это единица. И когда я ее увидел, то семерка написана так, что, ну, это единица. То есть это просто такой уголок и все. Но Ну вот, вот точка, да? На этом можно программу заканчивать. Я пошел дальше, я посмотрел, как писалась семерка в других датах, где уже нет сомнений, что это семерка. Она писалась так же. То есть это тоже такой уголочек. Вот. И здесь возникает тоже такой вопрос, то ли, когда, опять-таки, вот этот интерес к дате, к возникновению города, он особенно активизируется уже после вхождения в состав Российской империи. Вот. Если до этого можем говорить только вот единожды такое упоминание, вот 714 год, где связывается Ольга с Благовещенской церковью, то потом уже появляются издания на русском языке, различного рода справочники, энциклопедии, где вот этот вопрос об основании города, он просто необходим, ну как-то же, с чего-то же нужно было начать историю города. И там в ряде случаев пишется, что это X век, что княгиня Ольга, это практически вот везде, и то, что это один из древнейших городов России, но опять вот возникает необходимость такая как-то зафиксировать все-таки эту дату, и вот здесь уже получается разночтение, что есть, например, вот это издание «Землеописание Российской империи» Евдокима Зябловского, 1810 год, и там конкретно приводится дата 947. То есть вот эта дата, 947, она имеет такую тоже достаточно давнюю историю бытования. Но и 14 тоже, потому что здесь, правда, больше это такие рукописные справочники. Вот в Российском государственном историческом архиве в Петербурге хранится атлас, где вот дается описание вот этих новых земель, вошедших в состав Российской империи, там и Полоцк, в том числе и Витебск. Это географическое описание, немножко исторического описания. Вот там приводится 914. Помимо этого есть там же, в том же архиве, вот Максим Макаров со мной этим поделился, есть план Витебска, вверху, собственно, план, и внизу такой значительный блок, где описываются, какие здания в городе на тот, это 1788 год находится. И опять-таки историческая справка. Там тоже 914. То есть эта дата, она имеет тоже свою историю бытования. И 947 год имеет. И опять-таки, а вот 974 год, это практически кроме летописей и позднейших вот упоминаний уже после Сапунова, Витебской старины, в общем-то, нет. Поэтому здесь можно спорить, опять-таки, о том, что же лучше. Ну, с точки зрения исторических, конечно, данных, то 947, ну, в общем-то, он очевиден, как бы, да, но с такой, так, под эту дату можно подвести практически все города, вот от Киева до Новгорода. А чтобы как-то выделяться, то, может быть, 914 он и более предпочтительный. Ну, каб гледачы разумелі, калі мы кажам пра віцебскі летапіс, да, в арыгінале па-польску там дзея место Вітэбска, гісторыя горада Віцебска. Это твор, па сутнасці, гістарыяграфічны. Да? Это не ёсць той летапіс старажытна-рускага часу, так як новгародскае летапісанне, да, ці кіеўскае летапісанне. І ён ствараўся, канешне, зацікаўленымі мінуўшчынай гараджанамі, віцебскімі мяшчанамі. І ён ствараўся ў тым ліку, каб перадаць нашчадкам звесткі з гісторыі Віцебска, але казаць пра гэтыя звесткі можна толькі тое, што яны найбольш, напэўна, заблытаныя, фрагментарныя. Прынамсі, там, дзе звесткі прыводзяцца па перыядзе да 18 стагоддзя. І таму, канешне, ставіць на адну планку ту ж самую аповесць мінулых часоў, дзе, правда, Віцебск не згаданы па 947, да, непасрэдна, але згадана пра паўночны паход княгіні Вольгі. Ці нават
Софийским первым летописом, да, где вот эта дата уже фигурует 2021. Там есть не просто про поход Брачеслава на Новгород, есть как раз вот про это мир, поміж Брачеславом и Ярославом Мудрым, про передачу городов Витебска у свят. Да, ну просто немагчыма. И откуль взялась эта дата, великое пытание. Магчыма цалкам была ось выведена адвольна тым же самым Стэфанам Аверкам, например. Может быть. Да, мы ведаем гипотезу так званую Рыбакова-Алексеева, да, хотя хутчэй за ўсё Рыбкіна-Алексеева, трэба казаць. Але Рыбаков падтрымаў. Да, але Рыбаков падтрымаў пра тое, што дата была прыведзена па старажытна-рускай ці візантыйскай традыцыі ад стварэння свету, да, правильно была пералічана летаписцам і записана была неправильно, да, паслядоўнасць лічбаў была пераблытана. Гэтую гіпотэзу падтрымаў, дарэчы, Мікалай Мікалаевич Лашчык, буйнейшы крыніцазнавец Беларусі 20-го стагоддзя. Але відавочна, ужо на пачатку 19-го, пра што Валерий Алексеевич згадаў, былі людзі, якія такую папраўку ўносілі. Да, гэта і Зяблоўскі, гэта і Пётр Катлоўскі. Описание Витебской губернии стварыў невельскі настаўнік, да, в 1808, калі не памыляюся, годзе. Правда, оно заставалася рукапісным, побачила свет толькі напрыканцы уже 20-го стагоддзя. Таму людзі разважалі, людзі імкнуліся, да, нейкім чынам патлумачыць несупадзенне даты смерці Ольгі па аповесці мінулых часоў і даты заснавання Витебска яшчэ, напэўна, на пачатку 19-го стагоддзя. Ну і яшчэ, на што хацелася б звярнуць увагу, это якраз зноў-такі на тую самую гістарычную даведку, якая была падпісана дырэктарам Інстытута археалогіі Акадэміі навук СССР, акадэмікам Барысам Александровичам Рыбаковым і кандыдатам гістарычных навук, таксама вядомым археолагам і даследчыкам гарадоў Беларусі Леонідам Васильевичам Алексеевым. Па сутнасці, яны прыводзілі аргументы ў доказ таго, што магчыма святкаваць тысячагоддзе Витебска ў 1974 годзе, але доказали дату якраз 947 год. Молодцы, конечно. А ўжо адсюль Ніякіх супярэчнасцей. да, вывели тезис. Ну, по сутнасці, да, там супярэчнасцяў няма, да вывели тезис, что так ці інакш Витебску не менш за 1000 гадоў, а значит, адсвяткаваць можна. Но они так и написали, условно, условно, считай 974. А ў 1947 святкаваць было немагчыма з улікам таго, што адбывалася. Мы на гэта якраз звярталі ўвагу, таму тут... Ну, что послевоенное. Пасляваеннае, тут пытанне пра аднаўленне ішло, таму тут і Алексееву, і Рыбакову, і Михайлу Степановичу Рылкіну вялікі дзякуй ад усіх жыхароў горада за тое, што яны далі гораду тысячагоддзя і далі тыя маштабныя інфраструктурныя аб'екты, якія з'явіліся і якія зараз вось у нас той же юбілейны мост славуты на Люднікава, які зараз якраз час прыйшоў аднаўляць, яго аднаўляюць, і вось ён будзе запушчаны, гэта вельмі знакава. Але гэты аб'ект з'явіўся дзякуючы канкрэтным гісторыкам і кіраўніцтву горада, якое падтрымала гэтую пазіцыю і якое, што дало, ну, рэальна велізарнае ўліванне як з саюзнага, так і з рэспубліканскага бюджэту ў свой час, на што Миколай Васильевич Пивовар звяртаў увагу ўжо ў гэтай студыі. Ну, действительно, Витебску доставалось на протяжении всей его истории. Наверное, самая большая трагедия последних лет как раз 80 лет назад и завершилась. И этому есть рубрика, этому посвящена. У нас реликвия Великой Победы, поэтому мы сейчас с вами на нее прервемся, отправимся в музей и узнаем об истории очередного предмета. Но затем вернемся сюда в студию и продолжим говорить о тысячелетии нашего города. А может, больше. В Витебском областном музее Героя Советского Союза Миная Шмырева хранятся комплексы личных документов партизан, командиров партизанских отрядов, бригад. Среди них комплекс документов начальника штаба первой белорусской партизанской бригады, а впоследствии командира этой бригады Захарова Якова Захаровича. Документ, командировочное предписание, которое подписано начальником Центрального штаба партизанского движения Пантелеймоном Кондратьевичем Пономаренко.
Этот документ предписывал Захарову Якову Захаровичу выдать в распоряжение 3-го гвардейского кавалерийского корпуса под командованием Осляковского и возглавить оперативную группу. Задача оперативной группы при этой воинской части будет зависеть от того, что Захаров должен наладить взаимосвязь партизанских формирований, действующих в зоне ответственности корпуса, и наладить взаимодействие и снаряжение, обеспечением партизанских формирований. Ну а до этого Захаров Яков Захарович, уроженец Витебской губернии, деревня Логово Вележского уезда. Он сначала окончил педагогическое училище в Вележе, даже проработал небольшой период в деревне Шумилово Вележского района учителем. Впоследствии уже обучался в Киевском училище связи. После этого его деятельность связана с военной службой. Участвовал в освободительном походе в Западную Белоруссию. С началом Великой Отечественной войны в составе 20-го механизированного корпуса отступает в район Могилева. Там часть попадает в окружение, и здесь же, под Могилевом, Захаров организует небольшую партизанскую группу. Уже с этого момента, с июля месяца 1941 года, начинается его партизанская деятельность. Далее он принимает решение с этой группой переправиться в Смоленскую область и уже ближе к родным местам, где и встречается с частями Красной Армии. По поручению руководства Красной Армии он направляется на дорогу Витебск-Сурож. И на этой территории после ряда боевых действий уже встречается с партизанскими отрядами, которые действовали на этой территории. Треугольники, Витебск-Сурож городок. И в апреле месяце 1942 года группа Захарова Якова Захаровича вливается в вновь созданную первую белорусскую партизанскую бригаду в роли начальника штаба этой бригады. Должность начальника штаба предусматривала разработку боевых операций, разработку путей передвижения через линию фронта, а в этот период, как известно, действуют знаменитые Сурожские ворота, полностью обеспечение и организация боевой деятельности партизанских отрядов, которые входили в состав бригады. Впоследствии, в сентябре месяца 1942 года, когда по указанию Центрального штаба партизанского движения командир этой бригады, первой белорусской, Минай Филиппович Шмырев, вызывается в Москву, то на должность командира бригады назначается Захаров Яков Захарович. На период его нахождения в должности на его плечи ляжет большая действительно ответственность за проведение боевых операций, за судьбы партизан, так как в этот период, уже начиная с конца 1942 года, особенно февраль, март, май 1943, немецкие войска проводят ряд карательных экспедиций крупных для того, чтобы уничтожить партизанское движение на территории Сурожского партизанского края. И здесь уже при условии не только охранной части участвует в этих операциях, но и уже с привлечением кадровых частей вермахта и СС. И это все, конечно же, ставит перед Захаровым сложные задачи вести боевую деятельность на этой территории и выход и вывод партизанских отрядов и мирного населения из блокад. Что с успехом было сделано, и вот в октябре 1943 года было принято решение о соединении частей Красной Армии с партизанскими отрядами, которые действовали на территории Сурожской партизанской зоны. И именно в деревне Стасенки произошел момент встречи солдат и партизан. И с этого момента ряд партизанских командиров, они остаются на освобожденной территории. Рядовые партизаны вступают в ряды Красной Армии и ведут дальнейшую борьбу уже в составе действующей армии против оккупантов. Ну а Захаров Яков Захарович, как свидетельствует предписание, направляется уже начальником оперативной группы в 3-й гвардейский кавалерийский корпус. И там уже будут перед ним поставлены новые задачи, действительно обеспечить взаимодействие частей Красной Армии с партизанами. И стоит отметить, что этот корпус под командованием Осляковского, он участвовал и в Витебской операции, именно был введен в прорыв под Богушевском и в дальнейшем освобождал города Беларуси.
Мы працягваем нашу размову пра дату заснавання горада, але ёсць яшчэ, так разумею, цікавае пытанне наконт цэркваў таксама. Так, таму што вось Дзяніс Валерьевич уже нам казаў пра тое, што і прыпісваюць княгіні Вользе і яе заснаванне, і заснаванне горада таксама, але пра царкву святога Міхаіла мы сёння, здаецца, яшчэ нічога не казалі. Ці, Упаміналі, наверное. ну так, ці мела яна дачыненне сапраўды да яе, і таксама кажуць пра тое, ці драўляная яна была, ці все ж таки мураваная. Як і раней уже мы казалі пра Дабравешчынскую царкву, што ну, ў 10 стагоддзі ну, не могла яна быць мураванай. И сразу напомним, где она находилась. Вот, вот здесь, вот, да? Ну, по сутности на так, Замковой горы якраз у нас на фоне, ну, цяпер... Ну, тоже туда, это дорога туда. Адпаведна, наконт царквы святога Міхаіла на яе мы звярталі ўвагу з Анатоліем Миколаевичем публікацыі адносна княгіні Вольгі. Пытанне ў тым, мы спрабавалі падняць, акцэнтаваць увагу, калі гэта легенда магла з'явіцца. Напрыклад, вядомы беларускі гісторык Прохараў казаў, што легенда хутчэй за ўсё з'явілася ў пачатку 17 стагоддзя. Гэта была публікацыя ў Пскове, дзе калі ішла барацьба за прыходы, барацьба за зямельнае ўладанне царквы, у тым ліку паміж рознымі канфесіямі, вось тады быццам бы з яго пункту погляду там аргументаваны артыкул, але нараджаецца гэта легенда, каб акцэнтаваць увагу якраз вось на старажытнае ўладанне царквы. Але ёсць пэўны акцэнт, якога, дакладней, не акцэнт, а тое, на што варта звярнуць увагу. А якраз варта звярнуць увагу на легендарную прыгадку княгіні Вольгі у сувязі з каменнай цэрквай святога архангела Міхаіла. Чаму? А справа ў тым, што, ізноў ж такі, летапісец акцэнтуе на тое, што храм быў каменны. Але каменным ён быў толькі з моманту ўзвядзення дзесьці ў 12 стагоддзі і праіснаваў да 14 стагоддзя. Ёсць розныя версіі, калі ён перастаў існаваць як каменны. Называецца і пажар 1335 года, але хутчэй за ўсё гэта быў штурм Віцебска войскамі Вітаўта, калі Вітаўт выбіваў адсюль Свідрыгайлу з верхняга замка. У выніку 2 тыдні аблогі яны прывялі да таго, што верхні замак быў вельмі моцна пашкоджаны. І там якраз хутчэй за ўсё была пашкоджана і гэтая царква. Таму пасля гэтага яна аднаўляецца, але аднаўляецца толькі як драўляная. Звычайна у народным успрыманні, у фальклоры гэта асабліва не захоўваецца, але вось гэты факт захаваўся. Таму калі ён захаваўся, хутчэй за ўсё легенда ўжо ў 14 стагоддзі пра Вольгу існавала. Ну, гэта такая версія, але па менш меры яна тлумачыць нейкія асаблівасці гістарычныя. Ну, дарэчы, я хочу яшчэ 914 крыху пракаментаваць, таму што ў нас з датаваннем ёсць пэўныя праблемы. Ну да, есть нюанс. Праблемаў шмат. Увогуле мы можам паставіць пад пытанне, ці памерла княгіня Вольга ў 969 годзе. Таксама. Але калі гэта дата яшчэ у сувязі з тым, што многія даты ў летапісец расстаўляў пасля і выстаўляў прыкладна па храналогіі. Таму там могуць быць разбежкі, можа яна і дажыла да 74-га, але справа ў тым, што мы не ведаем дакладна нават калі яна нарадзілася. Вельмі часта прыгадваюцца канкрэтныя даты, прыгадваецца, што памерла яна, калі было там 80 з нечым год, адсюль выводзіць, што яна нарадзілася вось у канцы 9 стагоддзя, адпаведна. Называюць часам нават, здаецца, 893, здаецца. Але тады ўзнікае іншы нюанс. Іншыя гісторыкі звяртаюць увагу, што яна ўвогуле магла нарадзіцца толькі дзесьці ў 920 годзе, і тады ў нас 914 сыпецца. Ён будзе сыпацца нават калі... Не выходзіць каменны цветочак. Ну, чаму такія несупадзенні? Ну, прыгадваецца, што яна памерла ў даволі сталым узросце, але давайте прыгадаем, калі яна кіравала кіеўскім княствам і ўсёй старажытнай Руссю як рэгенча пры малым князе Святаславе. Адпаведна, яго яна нарадзіла дзесьці ў пачатку 40-х. Большасць звяртае ўвагу, што хутчэй за ўсё гэта дата нараджэння Святаслава, здаецца, 942. Пытанне, калі яна нарадзілася сама ў 893-м, як яна магла нарадзіць ва ўмовах той медыцыны ва ўзросце каля 50 год. Тут ужо ідуць нестыкоўкі. І палітычная актыўнасць такая, таму на вялікі жаль за вось гэтай ранняй старонкі гісторыі, асабістай гісторыі самой княжны,
Ну і з яе паходжаннем там шмат версій. Асноўная версія, мы ўсё ж таки схіляемся, што яна з-пад Пскова паходзіць. Хаця там ёсць і балгарскі след, і балгарскія даследчыкі, ну зразумела, яны зацікаўлены ў тым, каб працоўваць сваю версію. Больш таго, украінцы канкрэтна называюць, што яна скандынаўка. І само імя гаворыць пра гэта, але там... Але яна могла быць скандынаўкай з-пад Пскова. Там шмат нестыковак, і вось гэтай нестыковкі ў старажытнасці, ну, гэта нармальная з'ява. Таму, калі ў нас 974 не вяжацца з 669, тут можна таксама часам аспрэчыць, але ўсё ж такі факт паходу на поўнач, ён зафіксаваны ў крыніцах. Ну, дарэчы, тут з Вольгай яшчэ адна асацыяцыя. Вельмі часта даводзіцца чуць ад мясцовых жыхароў, што княгіня Вольга прыйшла ў Віцебск, і тут В 974-м і памерла. Не, тлумачыць іншае, што яна ўзяла, тут патапіла ўсіх у крыві і падпарадкавала мясцовых крывічоў. Ніводнай крыніцы, якая сведчыць пра якое-небудзь супраціўленне ці ваенныя сутычкі, ну, нават калі б гэта было, хутчэй за ўсё, якая-б-небудзь легенда засталася там. Что як с Туровым там крывавые крыжи приплыли с Киева. Ну, может быть, это как раз содействовало бы тому, чтобы вспомнили. Ну, кстати, это то, чтобы была и помста за забойство мужа, так? Ну, адразу просто... Здесь не за что было мстить. Тут не было за что, але хутчэй за все гэта ўжо... Але зноў-таки мы нагадваем жанчына. Тут у народным успрыманні звязваюцца зноў ж такі дзве розныя падзеі. Гэта тыя самыя 4 помсты драўлянам за мужа, таму што ў летапісах яна апісваецца, і там зразумела, што такая жалезная ледзі свайго часу, якая жалезам і крывёю навязвала сваю праўду і сваю пазіцыю. Але у нашых крыніцах і на нашых землях такога няма. З драўлянамі гэта зафіксавана ў летапісах, адлюстравана, і там варта пачытаць, наколькі жорстка яна ўсё ж таки поступила. Зараз з'яўляюцца цікавыя публікацыі ў расійскіх сродках масавай інфармацыі пра Смаленск. Таксама у Смаленску знойдзена археолагамі ў Гнёздава знойдзена прыклады, калі ў сярэдзіне 10 стагоддзя, якраз 947 год, там непадалёк, у Смаленску мэтанакіравана былі знішчаны старажытныя курганы. Хтосьці ўзяў, разбурыў курганы, звёз іх і зваліў у роў. Гэта зацверджана археолагамі, яны даюць канкрэтную даціроўку. І гіпотэза выказваецца, па меншай меры тыя, хто кіраваў гэтымі работамі для сродкаў масавай інфармацыі, прамым тэкстам сказалі, што адзіная, хто магла тут быць, княгіня Вольга. Яна, мясцовыя эліты, хутчэй за ўсё, таксама вырашылі паступіць як драўляне, таму, магчыма, там не 4 помсты было, але знішчыць усю памяць пра мясцовыя эліты яна магла вось такім кшталтам. І будзем чакаць навуковых публікацый, таму што гэта сапраўды вельмі цікавая інфармацыя. Але ў нас такога няма. У нас увогуле нічога адмоўнага ў адносінах да княгіні Вольгі не фіксуецца, таму што хутчэй за ўсё мясцовыя жыхары не вельмі супраціўляліся, яны ведалі, што было з драўлянамі. Наслышаны были, да, только хотел Таму сказать. інфармацыя дайшла. СМІ мясцовыя тады ўжо данеслі Сарафанное радио работало інфармацыю. быстро. А вось такое яшчэ пытанне. Тут, можа, Анатолий Миколаевич нам дапаможа. Што пра гэта кажуць археолагі? Ну, шкада, што сёння не атрымалася прыйсці да нас Тацяне Станіслаўне Бубенька. Мы зычым здароўечкай. Прыходзьце да нас, мы заўжды рады вас тут сустрэць. Але вось што наконт гэтага кажуць археолагі? Ну і можа таксама ў нашым універсітэце, у асяродку гісторыкаў. Не, ну сапраўды трэба спытаць у археолагаў, і акрамя Тацяны Станіслаўны я Леоніда Владимировича Калядзінскага запрасіў. Было б цікава, канешне, гэта тыя людзі, якія... А яны, ну, тагачасныя рэчы яны паміж сабой згодны наконт даты? Они с одной версией придут? Я или? думаю, што ну, где-то просто... близко. Да, хаця па шэрагу пытанняў могуць быць разыходжання, але вось наконт даты заснавання сапраўды будуць блізкія версіі. Ну, варта сказаць, што шырокамаштабныя даследаванні беларускіх гарадоў развярнуліся ўжо пасляваенны якраз час у СССР, хаця першыя спробы былі раней здзейснены, да, у тым ліку даследавання Віцебска. Умоўна можна пачынаць нават з 19 стагоддзя па-нову, ну, як мінімум з Александра Лёўданскага. Ось ранні савецкі час. І сапраўды у археолагаў асаблівых разыходжанняў няма. Яны лічаць, што Віцебск мог быць заснаваны ў 10 стагоддзі, бо менавіта на мяжы 10-11 тут з'яўляюцца находкі, якія ўласцівы менавіта для гарадской культуры. І, адпаведна,
не выключают роль княгини Ольги. Не то, что не выключаются. В принципе, ну, Да. Татьяна Ольга Николаевна Ляўкова. Татьяну Станиславовну мы запросім ўсё ж таки попросім непасрэдна самой выказацца наконт гэта, таму сёння я яе кнігу не браў, але вось книга Ольги Николаевны Ляўко, 172 сторонка. Сопоставление сообщения о повести временных лет о поездке в 947 году киевской княгини в Новгород со сведениями летописи города Витебска позволяют предположить, что Витебск как административно-управленческий центр округи в системе раннегосударственных структур начал свое существование с середины X века. Косвенным подтверждением того, что именно княгиня Ольга могла основать погост для сбора дани в устье реки Витьба, служит топонима Альгова. Ну, и далее за перелічення, але, в принципе, ось специалист, який довго копав город Витебський, у своїй фундаментальній і головній, напевно, книзі, яка об'єдновує усі дослідження, говорить про це. То ж саме можна пригадати Лявона Владимировича Колядинського, якого я тут каюся випадково покривдив, не перелічивши його серед тих, хто копав город Витебськ, а він з'являється основним дослідчиком Верхнього замку. Це безспречно, це просто була технічна помилка. Але ось основні книги все ж таки, тому прошу пробачення у Лявона Владимировича публічно. Але наконт, коли звернуться до його публікації, його ґрунтовна монографія «Верхній замок» зміщає шмат інформації, ну і його науково-популярна і цікава книга «Витебск. Три стіни каменные» так само зміщає інформацію, де він конкретно говорить про дати заснування Витебска. Как относиться к этой дате сегодня? Учитывая, что она не противоречит археологическим данным и получила прописку у жителей Витебска, ее можно признать. Но признать условно, с оговоркой, что она является безусловно достоверной. Она не является безусловно достоверной. Это он говорит про 974 год. Предпочтительная на этом фоне выглядела бы дата 947, поскольку она отображена на страницах более ранней части повести временных лет, писавшийся в 12 веке. Сторонка 34, ось гэтага грунтоўнага цікавага выдання, якое можна ўбачыць у наших кнігарнях і ў музеях таксама набыць. Таму пазіцыя археолага ось яна закладзена і зафіксавана у навуковых публікацыях, якія маюцца. Но я думаю, Татьяна Станиславовна сама выкажет свою очень позицию. на это надеемся. Косвенная какая-то еще информация есть вот по поводу вот этого ее похода? Я про то, что, ну вот, может быть, в Смоленске сейчас что-то откроется. Ну, про Витебск вроде понятно, но путь-то был довольно долгий. Еще где-то что-то фиксируется о том, что во время этого похода она где-то еще что-то основала, где-то еще задержалась, или только... Ну, летопіс чамусьці зафіксаваў толькі ўрокі ў Мсце і Лугі, але туды ісці, я не думаю, што яна мэта накіравана ішла якраз туды, больш нічога не рабіла на шляху свайго доўгага падарожжа, асабліва па тым часе. І Смоленск усё ж такі раней знаходзіўся на старажытным шляху з варагу грэкі, якраз праз Касплю праходзіла, прычым там не толькі шлях з варагу грэкі, там і... Это крупное очень поселение было, такой город. Плюс гэта вялікае пасяленне, плюс там скандынавы прысутнічалі, і Каспля актыўна выкарыстоўвалася. Але вось адхіліцца і пайсці праз Лучосу, праз не самае галоўнае адгалінаванне старажытнага шляху, княгіня Ольга была зацікаўлена у тым, каб большы кантроль узяць над заходняй дзвяной. Як вельмі важнай артэрыі, не толькі якая сама ўпадае ў Балтыйскае мора, але якая яшчэ знаходзіцца паміж рэкамі, паміж, па-першае, Дняпром, які быў галоўнай дарогай на поўдзень у перыяд існавання шляху з варагу грэкі. Калі волжскі шлях, усё роўна дзвіна пасярэдзіне ўкленівалася, а ўжо на поўнач там праз сістэму рэку, волхаў і вялікую патрапіць таксама праз гэтыя землі трэба было. Таму Витебск — это стратэгічна важны пункт, у кантролі за якім быў зацікаўлены на той час галоўны княжскі цэнтр. А княгіня Ольга якраз апынулася ў кіраўніцтве. І зноў-такі узгадывалі ўжо таксама і настаўніка Зневеля, таксама, які агучвае дату 947, так? Ну да, но здесь опять-таки в Российской национальной библиотеке сохранились эти материалы, его рукописи, причем там вот в архиве вот не так давно всплывают и материалы именно о нем, но
На основании чего он это решил? Тут, или он сам решил поправить эту ошибку, или эта дата все-таки, вот она, как я уже тут говорил, что она тоже где-то фигурирует в какой-то среде, но мы можем об этом судить, опять-таки, если это чья-то рукопись, ну, кто-то знал о ней, так же, как и о Витебской летописи, кто-то знал, кто-то не знал. А если это уже попало в издание, в книге, то расширяется уже эта сфера обращения этой даты, и здесь, ну, вот есть и 47-й. Вот есть. А вот как раз 974-й, но это вот уже там Сапунов, и потом там еще Антонович публикует Витебскую. Это уже в порядке именно такой традиции изучения историографии этого вопроса. Вот. Поэтому, ну а так, конечно, Ольга, это, ну, наверное, в 90% случаев упоминается. Обычно дается X век, то, что это древнейший город. Ну, вот так. А конкретные даты, вот они появляются, ну, где-то есть, где-то нет. И, к сожалению, ни местные власти, они как-то вот этот вопрос до 1974 года, в общем-то, не ставился. Але И зараз, раньше я так эта дата разумею, что не все закреплена. больше кажется про то, что 947 все ж таки самая такая... Если вот сложить вероятная, да. все Так, составляющие, самая то это вероятная вероятно да. То есть, Ну, у Ну, и нас здорово. еще будут, я так понимаю, встречи, посвященные этой теме, и будут еще какие-то аргументы, взгляды людей, которые занимаются изучением истории Витебска на протяжении всей жизни, поэтому очень рассчитываем, что эти встречи у нас получатся. И, наверное, вопрос, что же изменит новая дата для Витебска, я приберегу и задам в следующий раз, потому что, ну, а для чего мы меняем? Просто для того, чтобы поменять цифры, как будто нет. Все нормально. Ну, Вань, ну ось тільки Я же сказал, для следующего раза приберегу. Ну ладно, ну хорошо. ладно, Да. все, потім, тоді потім. Добре, дякую за цікаву розмову. І знов таки, як завжди, з'являються нові звістки, і ми ще обов'язково у нас у студії зустрінемося. Ну, нам зосталося тільки поглядеть афішу. И после афиши еще будет ансамбль цимбалистов «Анкор», что в переводе с французского означает «еще», а значит, еще встречи будут. На сегодня это все. Нескучного вечера. Всего доброго. Пока. Всього доброго. Маляўнічая казка раніцай у суботу ў лялечным. Гледачы не толькі ўбачаць персанажаў, але і выразна пачуюць асаблівасці іх голасу, якія сведчаць пра характар кожнага. Кранальная гісторыя пра тое, як далёка-далёка на поўначы жывуць людзі, якія па некалькі месяцаў не бачаць сонца. Доўгай зімовай ночы яны распавядаюць адну аднаму розныя гісторыі, напрыклад, пра белага мядзведзіка-умку. А вечарам дарослыя змогуць адправіцца ў падарожжа па чароўным свеце тэатра, каб пазнаёміцца з гісторыяй будынка, наведаць музей лялек, даведацца, як ствараюцца спектаклі. Музыкальная сказка по мотивам произведений Андерсена Витебской областной филармонии. Трогательный спектакль, наполненный музыкой и волшебством, рассказывает историю о смелости, верности и настоящей любви. Казка «Гульня» у Коласаўскім. Беларускі драматург Васіль Ткачоў прыдумаў сваю гісторыю і ўвёў у казку шмат герояў, і кожны з іх са сваім адметным і вельмі яскравым характарам. А ўвечары на сцэне драмтэатра «Гамлет». Самыя розныя тэмы гарманічна спалучаюцца ў самай вядомай п'есе Уільяма Шекспіра, якая больш за 400 год ставіцца на сцэнах усяго свету. Концерт народного хора ветеранов, посвященный Дню Октябрьской революции, пройдет в культурно-историческом комплексе «Золотое кольцо Витебска-2». А вось раніцаю нядзелі ў маленькіх гледачоў чакаюць прыгоды Клапка. Знаёмы сюжэт у незвычайнай інтэрпрэтацыі, але ўсё будзе як трэба, і прыгоды, і песні, і скокі, і цікавыя гульні з гледачамі. А потым можна пагрузіцца ў гісторыю шчасця. Мудрая эстонская казка «Чарамара» вучыць гледачоў уменню жыць у гармоніі з прыродай і сумленнем і нагадвае пра самыя надзейныя шляхі да шчасця. Филармония приглашает юных познавательных детей в путешествие с мистером Кротом. Приключения всех участников этого действия будут сопровождаться популярными песнями. Все грани барокко прозвучат в концертном зале Софийского собора в Полоцке. Перед зрителями выступит член Союза концертных деятелей Санкт-Петербурга, доцент кафедры органа, клавесина и карельона Санкт-Петербургского государственного университета Наталья Михайлова. Камедыя па п'есе «Смешныя грошы». Акцёры Коласаўскага пакажуць гісторыю пра тое, як сціплы англійскі бухгалтар памылкова ў свой дзень нараджэння прыносіць дадому чамаданчык з каласальнай сумай грошай. Пастаноўка ў феерверку абсурдна-смешных сітуацый паказвае, куды прыйдуць тыя, хто хоча атрымаць усё і адразу, без асаблівых намаганняў.